тяжкие, спокойны будут. Витай, Мария. О, Пані наша, між херувіна, прошу моленье, неба княгиня, что иде пред стопы Твоей святые, за нас молися. Витай, Мария, что иде пред стопы Твоей святые, за нас молися. Витай, Мария. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Аминь. Пан з вами. И с Духом Твоим. Христос, уставший з мертвих, больше не помирає. Смерть уже не має над ім улади. Аллилуйя. Гэтымі словамі Святого Пісання пачинаем святую імшу, на якую збіраемся каля алтара Пана у панядзелак пасля 6-й великоднай нядзелі. Представим Пану Богу наши просьбы, наши интенции, отвираючи наше серце на Божу ласку, яка так щодра спливає на нас, бо Бог – это любов, і Он милосердність, і Он наш Отець, який чує наші потреби і хоче отолити нас своєю отцовською опікою. Особливий спосіб будемо молитися під час гэтай мши святой об здоровье Божие благословенство, опеку Маті Божей, об даре Духа Святого и счастливую сдачу экзаменов для нашей молоді 9 классов 3-й школы. А на початку перепросим Пана Бога за наши провины, как мы могли с чистым сердцем скласть наисвятейшую ахвяру. Сповядаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный и отпустивший нам грехи, доведя нас до життя вечного. Над нами, Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Милосердный Боже, учини, каб у нашем штоденном житті виявлялася плен ласки, якую Ты нас надзяліў у великодных таямницах, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, які с Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Читание книги Деяў апостолаў. Калі мы отплыли с Троады, прибыли просто у Самотракію и на другий день у Неаполь и оттуль у Филиппы, римскую колонию,
галоўны горад у той частцы Македоніі. У гэтым горадзе мы прабылі некалькі дзён. У суботні дзень выйшлі за браму да ракі, дзе звычайна адбывалася малітва. Сеўшы, мы размаўлялі з жанчынамі, якія сабраліся. І адна жанчына па імені Лідзія, гандлярка пурпурам з горада Тыятыры, якая пакланялася Богу, таксама слухала. Пан адкрыў яе сэрца, каб яна зважала на словы Паўла. Калі ж яна хрысцілася, і дом яе папрасіла, кажучы: «Калі лічыце, што я верная Пану, увайдзіце ў дом мой і заставайцеся», і прымусіла нас. Гэта Слова Божае. Śpiewajcie Panu, bo naród swój lubić. Śpiewajcie Panu, bo naród swój lubić. Śpiewajcie Panu nowую pieśniu, chwała Jemu na wschodzie świętych. Niechaj radujcie Izraelu tym, kto Jego stworzył. Syny Syjonu niechaj cieszyться u swoim włodarym. Śpiewajcie Panu, bo naród swój lubić. Niechaj прославляją imię Jego na u танцы. Niechaj zagrają Jemu na bubnie i arfie, bo Pan lubi swój naród, покорных коронує збавленням. Śpiewajcie Panu, bo naród swój lubić. Niechaj usklikaють святые в славе, niechaj радуются на ложах своих. Похвали Богу на их вуснах, гэтая хвала для ўсіх ягоных святых. Śpiewajcie Panu, bo naród swój lubić. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Дух правды буде свідчить про мене, каже Пан, і ви так само будете свідчить. Аллилуйя, Аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія поводле Яна. Хвала тобі, Пані. У той час Єзус сказав своїм вучням: «Коли прийде сутяшальник, якого я пошлю вам ад Айца, Дух правди, який ад Айца походить, ён буде свідчить про мене, але і ви так само будете свідчить, бо ви ад початку со мною. Я сказав вам гэта, каб ви не зневерилися. Будуть виганяти вас з синагогаў, але приходить гадзіна, калі кожны, хто будзе вас забіваць, будзе думаць, што гэтым служыць Богу. Будуць так рабіць, бо не пазналі ні Айца, ні мяне. Але я сказаў вам пра гэта, каб вы, калі прыйдзе іх гадзіна, успомнілі, што я сказаў вам пра іх». Гэта слова Пана. Хвала тобі, Христе. Да Бога, які уваскрасіў з мёртвых свайго Сына і кліча нас до новага жыцця, узнясём супольныя малітвы і просьбы. Молімся за святы касцёл, каб у літургіі, якую ён цэлебруе, усё ярчэй ззяла хвала у воскрослага Христа. Цябе просім. Вислухай нас, Пане.
Господню. Молімся за святароў, каб дабрыня і шчодрасць, што праяўляюць да іх вернікі, былі для іх стымулам для яшчэ больш ахвярнай службы Богу і Касцёлу. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўсіх тых, да каго скіравана Божае Слова, каб Святы Дух адкрыў іх вушы і сэрцы для прыняцця добрай навіны. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за людзей, якія не згаджаюцца прыняць вучэнне Хрыста, каб здолелі спазнаць Божую любоў і адкрылі для яе свае сэрцы. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашу моладзь 9 класаў 3 школы, каб Пан Бог ім благаслаўляў, каб Маці Божая мела іх у сваёй апецы, а Дух Святы напаўняў іх сэрца мудрасцю, якую спазналі, атрымалі праз гады навучання ў школе, і каб гэтую веду сваю праявілі добра падчас экзаменаў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашу евхарыстычную супольнасць, каб удзел у таямніцы Христовага з мёртвых паўстання дадаваў нам сілы без нараканняў несці крыж нашых штодзённых абавязкаў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Усемагутны Боже, Ты няспынна даеш нам доказы сваёй міласэрнасці і любові. Учыні, каб мы нястомна дзякавалі Табе за гэта і імкнуліся да ўсё большай духоўнай дасканаласці. Праз Христа Пана нашага. Воскрос, Пан, воскрос, Пан, воскрос, Ён праўдзіва. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Прыйдзіце, заспяваем Пану, усклікнем Богу скалі нашага збаўлення. Станем з падзякаю перад абліччам ягоным, у песнях усклікнем Яму. Воскрос, Пан, воскрос, Пан, воскрос, Ён праўдзіва. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Моліцеся, брати і сестри, каб мою вашу ахвяру прийняв Бог і Отець Усемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу. Хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і усьому Костьолу Святому. Пане наш Боже, просим, прийми дари святкуючого Костьола, якому Ти подарував великую великодную радость, і приведи його до вічного щастя у небі, праз Христа Пана нашого. Амен. Пан з вами, І з Духом Твоїм. угору серцем. Узносим їх до Пана. Подякуєм Пану, Богу нашому. Годна гэта і справедліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна. Каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, а асабліва ў гэты час больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Христус быў ахвяраваны, як нашая Пасха. Бо Ён няспынна ахвяруе сябе за нас і заступаецца за нас перад Табою, як наш вечны абаронца. Ён адзін раз, прынесены ў ахвяру, ужо больш не памірае, але пасля смерці крыжовай жыве вечна. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ў васкрасенню Хрыста, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны.
полны небо и земля, полные хвалы Твоей, Осанна на вышинях, благословленный той, кто приходит у имя Пана. Осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Берыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Берыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресенье і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерці з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Львом XIV, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на васкрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі, са святым Міхалам Арханёлам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Мы атрымалі Духа Святога, які ўчыніў нас дзецьмі Божымі, таму асмельваемся спяваць. Ойча наш, который ёсць у небе, святися ім'я Твое, прийди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так і на землі. Хлеба нашого штоденного дай нам сёння, і отпусти нам провины наши, як і ми отпускаем виноватым нашим, і не вводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збав нас от усього злога, дай ласкаво супокою дні нашыя, дапамажы нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста, бо Твое владарства і моц і хвала навеки. Пане Езу Хрыста, Ты сказаў апостолам Твоим:
Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам. Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла Твайго. І будь ласкавы згодна з Тваёй воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Amen. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце ближняму знак супакою. Супокой нам усім. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранек Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленное, покликанное на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб ты увайшоў да мяне, але скажи толькі слова, і будзе здароўлена душа моя. Заспеваем песню все, Аллилуйя, Пан живе, на світанні Он ускрос, избавление нам принес. Аллилуйя, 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 Аллилуйя. Крыж за нас Он сам принял, нам дарма збавление дал. Адмянив горотный лёс, потым з мертвых увоскрос. Аллилуйя, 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 Аллилуйя. Хай спяває Божий люд, і аньоли славять суд. Тішся, маті, бо син твой зновку з нами і з тобой. Аллилуйя, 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 Аллилуйя. Откупив покутай грех, нам вернув сутеху смех. Проминули ночь и тень, надышал збавлення день. Аллилуйя, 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 Аллилуйя. Молимся. Пане наш Боже, глянь ласкава на народ Твой, який Ти однавіў сакраментамі вечнага жыцця, і прывядзе яго да хвалебнага ўваскрашэння праз Христа Пана нашага. Амен. За хвіліну будзе выставлене свяцейшага сакрамента і набажэнства маёвае, якое ахвяруем у інтэнцыі моладзі 9 класаў 3 школы, аб дары Духа Святого для іх, аб шчаслівая здачу экзаменаў і аб апеку Маці Божай для іх на гэтае выпрабаванне
першая такога будучыні сваёй. О, Найсвятейша Гостия, вяди нас до небесных брам, тревожать муцы нас ворожия, успоможи нас, дай силу нам, одиный в Тройце Бог святый, Тебе хвала во все веки. Коли закончится наш шлях земный, у владарства свое прими. Амен. Удзел Марыі ў жыцці і служанні сына. Пачатак місіі Езуса быў звязаны таксама з яго аддаленнем ад маці, якая не заўсёды суправаджала сына ў яго падарожжах па шляхах Палестыны. Езус свядома выбраў адыход ад маці і адмовіўся ад сямейнага цяпла. Такі вынік можна зрабіць на падставе патрабаванняў, якія ён ставіць перад сваімі вучнямі, заклікаючы іх ісці за ім і прысвяціць сябе абвяшчэнню Божага валадарства. Можна меркаваць, што Марыя, хоць і не была разам з Езусам у яго місіянерскіх падарожжах, сачыла за тым, як праходзіць апастольская дзейнасць яе сына, з любоўю і непакоем атрымліваючы весткі пра яго прапаведніцтва з вуснаў тых, хто з ім сустракаўся. Разлука не азначала аддалення сэрцаў, а таксама не перашкаджала маці духоўна спадарожнічаць сыну, захоўваць яго вучэнне і разважаць над ім, падобна як яна рабіла гэта падчас скрытага жыцця ў Назарэце. Вера давала ёй магчымасць зразумець сэнс словаў Езуса раней за вучняў і лепш за іх, бо яны часта не разумелі яго вучэння, асабліва таго, што датычылася яго будучай мукі. Марыя, здалёк назіраючы за падзеямі, звязанымі з дзейнасцю яе сына, удзельнічае ў яго трагедыі, калі ён адчувае, што частка выбранага народа не прыняла яго. Гэтае непрыманне, якое праявілася ўжо падчас яго наведання Назарэта, становіцца ўсё больш бачным у словах і адносінах кіраўнікоў народа. Пераносячы гэтыя выпрабаванні з вялікаю годнасцю і ў таямніцы, Марыя разам з Езусам кіруецца ў Єрусалем і саўдзельнічае ў справе адкуплення, усё больш з'яднаная з ім у веры, надзеі і любові. Такім чынам, Найсвяцейшая Панна становіцца прыкладам для тых, хто прымае слова Хрыста. З моманту звеставання, верачы Божаму закліку і цалкам звязваючы сабе з асобаю сына, яна вучыць нас з даверам прыслухоўвацца да збаўцы, каб адкрыць у ім Божае Слова, якое перамяняе і аднаўляе нашае жыццё. Яе прыклад заахвочвае нас, каб мы прынялі выпрабаванні і цярпенні, звязаныя з захаваннем вернасці Хрысту, памятаючы пра благаслаўленні, якія ён абяцаў тым, хто слухае і выконвае яго слова. Свет
молися над нами. Святая Мария, Святая Богородица, молися за нас. Святая Панна над панами, Мати Христова, молися за нас. Мати Костела, Мати милосердности, молися за нас. Мати ласки Божией, Мати надеи, молися за нас. Мати пречистая, Мати беззаконная, молися за нас. Мати непорушная, Мати невинная, молися за нас. Мати наимилейшая, Мати наицудовнейшая, молися за нас. Мати доброй рады, Мати Створителя, молися за нас. Мати Избавителя, Панна наимудрейшая, молися за нас. Панна хвалы годная, Панна прославленная, молися за нас. Панна могутная, Панна ласкавая, молися за нас. Панна верная, люстра справедливости, молися за нас. Столица мудрости, причина нашей радости, молися за нас. Святыня духовная, святыня хвалебная, молися за нас. Святыня славная побожности, ружа мистычная, молися за нас. Вежа Давидова, вежа с кости слоновой, молися за нас. Золотый доме, ковчег заповеду, молися за нас. Брама небесная, зорка ранешняя, молися за нас. Оздоровление хворых, притулок грешных, молися за нас. Утешальница заслуженных, успомога христианам, молися за нас. Королева ангелов, королева патриархов, молися за нас. Королева пророков, королева апостолов, молися за нас. Королева мучеников, королева веровызнанцев, молися за нас. Королева Панна, королева всех святых, молися за нас. Королева без греху першородного зачатая, королева в небо взятая, молися за нас. Королева
за нас, Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, даруй нам, Пане, Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, вислухай нас, Пане, Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Молися за нас, Святая Богородица, Как сталися мы годными обетованию Христовых. Молимся. Просим Тебе, Пане Боже, дозволь нам, слугам Твоим, тешиться трывалым здоровьем души и тела, и прославное заступництво на святейшей заўсёды Панны Марыі, май ласку вызволить нас от цяперашняга смутку и одарить вечной радостью праз Христа Пана нашага. Амен. Твоей обороне отдаемся, Святая Богородица, у наших потребах не погоршай молением нашим, але от усялякой злой пригоды выбавляй нас завсёды, Панна хвалебная и благословленная. О Пани, о Пани, о Пани наша, опекунка наша, утешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. О Пани, о Пани, о Пани наша, опекунка наша, утешальница наша, Ты заступница наша. Помолимся еще об добрых пленах нашей земли. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Молимся. Усемогутный Боже, Створитель сусвету и Пан життя, Ты падтрымліваеш усё, што існуе моцай сваёй магутнасці. Ты наш Айцец і найлепш ведаеш, што нам патрэбна для жыцця. Дай пладам зямлі рост і добры ураджай. Захоўвай нашы палі і лугі, агароды і лясы ад дрэннага надвор'я, празмерных дажджоў, граду і шкоднай засухі. Благослови працу наших рук и розуму, каб яна нас духовно узбагачала. Просим Тебе об гэтым праз Христа Пана нашага. Амин. Гэты величный сакрамент ушануйма шчыра ўсе, тратить моц старое право, бо ўжо новый заповед, что нам розум не тлумачить, святло веры принясе. Богу вечному Тройцы прославление хвала, и Отцу и Сыну разом
Боже, праз пасхальную таемницу Христа Ты откупил усіх людей. Заховай у нас справу Твоей милосердности, каб мы няспынна згадваючы таемницу нашего збавлення, удостоїлися атрымаць яе плён праз Христа Пана нашага. Хай буде честь і хвала і прославлення Єсусу, честь і подяка вічна, хай буде вічна Єсусу, честь і хвала, хай буде честь і хвала і прославлення Єсусу, честь і подяка вічна, хай буде вічна Єсусу, честь і хвала, хай буде честь і хвала і прославлення Єсусу, честь і подяка вічна, хай буде вічна Єсусу, честь і хвала. О, прославляйте Його всі народи, спашаnej пісні Йому співайте, бо Його ласка завсюди з нами, а Його милость навіки. О, аллилуйя, аллилуйя, о, аллилуйя, аллилуйя, о, аллилуйя, аллилуйя, о, аллилуйя, аллилуйя. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekla. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.